Добрый вечар. На хвалі радыё Вільня. І сёння мы разам з вамі лётаем сярод дзіцячых успамінаў. Калі мы з бацькам пайшлі пасля дзіцячага садку, ён пайшоў піць піва з сябрамі, а я пайшоў на Днепр, мне гадоў 5, мабыць. І тады быў ледаход, я стаяў, і гэтыя ільдзіны адпіхваў нагой, быў у гумавых ботах. Адпіхваў, і адзін бот згубіў. Вось. І бацька мяне клікаў, я баяўся наверх ісці, там проста быў такі абрыў. І потым ён мяне кіламетры 3, мабыць, нёс на руках.